Вітаю! Мяркую, здзівіліся застаўцы, але сёння, пераглядаючы свае фотоархівы, знайшоў маленькую інсталяцыю, якую мы зрабілі з маім калегай сірійцам па паходжанню ў нашым офісе. Ну, як вы бачыце, адзін сцяг спрацаваў. Пытанне да другога. Што называецца, беларускі пачакун дачакаўся 50%. Тым не меней, пагаворым пра 24-25 год. 24, ну, шчыра кажучы, ён быў для каго як? Для каго ўдалы, для каго неўдалы. Калі браць беларускія справы, то атачэнне Лукашэнкі можа святкаваць, рэальна святкаваць, таму што эканамічна ўзмацніліся, хаця патрапіўшы пад залежнасць яшчэ больш ад Расіі, але з іншага боку, ну, фактычна адчынілася кітайская брамка пасля досыць доўгага перыяду чакання, таму што Кітай взяўся. З'явіліся новыя магчымасці, гэта та ж сама Турэччына. Адным словам, ёсць магчымасць гульні па балансу, ну і плюс станам на сёння Лукашенко патрэбен Пуціну. І гэта азначае, што ёсць грошы, ёсць эканоміка, але пры гэтым усім ёсць і ціск ўсё ж такі змяняцца. Калі браць апанентаў Лукашэнкі, ну, тут, на жаль, з дасягненняў хіба што можна назваць, што ўстаялі, вытрымалі. Казаць пра нейкія пераможныя ноткі ў працы, ну, прашу прабачэння, алгарытм быў мінулага, ну, паза мінулага ўжо, лічыце, года 23-го, і далей гэта стыль, пра які я доўга казаў, гэта стыль фактычна выжывання. Пры гэтым, ну, на жаль, так не спрамагліся вызначыцца, на каго працуюць. Ці то працуюць на дыяспару, ці то працуюць унутры краіны. Калі казаць пра беларусаў тут, таксама розныя працэсы, ямановаць тут у Украіне. З аднаго боку ёсць падыход уже досыць блізка да стварэння такого палітычнага суб'екта, з другого боку, ну, нягледзячы ні на што, ён пакуль не створаны. Таму пэўныя, ну, скажем так, авансы, якія даваў пасля канферэнцыі палку Каліноўскага, ну, пакуль што яны застаюцца яшчэ значнай мерай авансамі. Паглядзім на падзеі пачатку 25-го года, можа быць, гэта зменіцца. З іншага боку, казаць, што у апанента Лукашэнкі ўсё правалена, я б таксама не казаў. І сведчаннем таму гэта страх у Менску, якраз такі спробы зачысткі перад тымі ж самымі так званымі выбарамі 25-го года, таму што хочацца, каб было спакойна. І адчуваецца, што гарачы певень вось-вось ужо будзе дзеўбці. Да і калі карыстацца вызначэннямі Талеба, чорныя лебедзі таксама могуць паляцець. І менавіта таму 25-й год будзе цікавы для Беларусі. Вельмі цікавы. Бо на беларускім накірунку мы пабачым, ну, сапраўды дзівосы і дзіўныя піруэты. Прычым як з боку Беларусі, так і з боку часткі еўрапейскіх, не толькі еўрапейскіх краінаў. І таму ёсць аб'ектыўныя прычыны. З аднаго боку, як я ўжо казаў, што у сціснутым рэжыме сістэма доўга існаваць не можа, з другого боку, у Расіі таксама не ўсё так добра будзе адбывацца, як магло бы. І ў выпадку працягу вайны, пра што зараз ужо сведчыць новы расійскі бюджэт, гэта канцэнтрацыя выдаткаў на сацыялцы і часткова на сацыялцы і вайсковых тратах, пры гэтым спроба ашчаджаць на цывільным складніку эканоміка, гэта азначае, што для Беларусі меней рынку збыта. І палітычныя працэсы, ну, і ў прынцыпе, як унутрыпалітычны, так і знешнепалітычны. Адным словам, для афіцыйнага Менску, калі да гэтага года, каб выжыць, маю на ўвазе атачэнне Лукашэнкі, трэба было вельмі моцна прывязацца да Расіі, то логіка 25-га і далейшых гадоў, калі хочаш выжыць, шукай таксама і баланс. А гэта ўжо спрычыняе зусім іншую палітыку. Таму можа быць вельмі цікава. Я прадолжу настойваць на сваім прагнозе, які зрабіў 8 жніўня 2020 года за дзень да галасавання, што гэта ягоны апошні электаральны тэрмін. Гэта азначае ад выбараў да выбараў. Так, тых, хто глядзіць мяне даўна, яны памятаюць, што быў перакананы, што 20-й год, так званая рэвалюцыя, яна бесперспектыўная. Я пра гэта шчыра казаў, за што на мяне крыўдавалі. Але пры гэтым я таксама сцвярджаў і працягваю сцвярджаць, што без змену кардынальных зменаў сістэмы Беларусі тэза пра або
спроба будаваць пляны пра далейшую ўладу Александра Лукашэнкі і гэтай групы без зменаў таксама бесперспектыўна. Таму што ёсць аб'ектыўны працэс, якія вымушаюць альбо замяняць персаналі на самом версе, альбо замяняць сістэму так, што яна становіцца непазнавальнай. Адно з двух. Ну, іначай вялікі бадабум. Таму з гэтага пункту гледжання проста адпаведна, што пажадаць маім беларускім гледачам. Ну, па-першае, рабіць сваю справу. Таму што тут тое, што у чым я пераканаўся ў 24 годзе, гэта рабі сваё, тое, што ты лічыш, што можа быць плённым, і адказваць за тое, што зрабіў. Таму што адказнасць гэта ключавое, бо калі ты ставіш пляны, не бойся запытацца сябе, а ці зрабіў тое, што планаваў? І ці дало гэта эфект? Менавіта не замыльваючы вочы сабе і іншым, што не, я белы пухнасты, а менавіта пачынаючы з сябе. І калі такое будзе, то будзе вынік, будзе добры вынік. Па Беларусі, дарэчы, анансую, праводзіў апытанку у маіх падписчикаў на Патрэоне, ці гатовыя яны скідвацца на той, каб я напісаў дастаткова вялікі прагноз на 25 год. Ну, збор буду рабіць і паглядзім, таму што ёсць тое, што гатовы напісаць зараз, і залежна ад таго, наколькі людзям цікава гэта дэманстрацыя фінансава, будзем глядзець, скажем так, якія главы альбо якія раздзелы дадаваць далей. Што датычна Украіны? Ну, тут в даному випадку буде доречно, якщо я перейду на українську мову. Так, 24-й рік – це дуже важкий рік з точки зору і внутрішньополітичних процесів, це певна втома від війни, це такі певні гойдалки в політичному полі України. Купа питань, які мали бути вирішені на початку року, вони вирішуються лише тепер. Це починаючи від дипломатів, закінчуючи нормальної системи рекрутації війську, але це іде. І ключовий результат 2024 року для України, незважаючи на, ще раз, купу проблем. Перше, це те, що країна вистояла, раз. А друге, те, що країна, особливо на початку 2024 року, вистояла зі значним зменшенням зовнішньої допомоги, два. Те, що вдалося переконати частину, в першу чергу, європейських партнерів в тому, щоб більш предметно співпрацювати не лише на те, щоб давати кошти і обладнання, але на те, щоб виробляти разом. Три. І так, є розуміння неефективності частини рішень, але є і достатньо потужний тиск на те, щоб це виправляти. І щось мені підказує, що це йде. Ну, принаймні, по війську це вже пішло. Були дуже цікаві і, якщо говорити з позитиву, і неприємні для ворога прояви української активності, такі собі асиметричні дії. Ну, припустимо те, що так званий Чорноморський флот, непобідімий, який росіяни топили 2 рази самі, змушений був швидесенько, як вони сказали, передислокуватися, якщо говорити простою мовою, то збігти з Севастополя, города Руської слави, як вони кажуть, в Новоросійськ. Де він і сидить? А те, що починалося як просто зерновий коридор, коли частина кораблів проходила до портів Великої Одеси, сьогодні це працює повноцінно, в тому числі заходять і контейнеровози Панамакс. Чому? А тому що, москалям страшно підпливати близько. І все. От. Несподіванка Курська область. Дуже цікаво, з точки зору, я вже говорив про рекрутинг, незважаючи ще раз на всі проблеми, тому що на фронті буде дуже важко, особливо на найближчі місяці. Але щось мені підказує, що Курський кейс, така несподіванка для Кремля, це не єдине, що трапилося останнім часом. Що таке можна буде очікувати в майбутньому. Головне також, і тут є певна проблема, це зберігати холодну голову, це зберігати тверезий розум. І от те, що я говорив і в білоруській частині своїх глядачів, це працювати. І брати відповідальність за результати своєї праці. Тому що так, на українському напрямку, припустимо, для мене це було певною мірою відкриття, та частина закритої роботи, яку я почав робити в цьому році. Але це дає певний зворотній зв'язок, тому що ти бачиш, що те, що ти робиш, воно потрібно, і періодично ти бачиш результати. І це дуже приємно.
то от я дуже бажаю, щоб кожен з нас, він робив в своєму напряму, в своїй галузі те, що він може, те, що потрібно, те, що правильно, і бачив правильний результат. І тоді так, тоді можна виходити і в тому числі на мирні переговори там країні загалом, і на заморозку чи завершення війни, але з більшим рахуванням своїх позицій і своїх бажань. Тому я не буду говорити багато про прогнози, тому що є окреме відео про прогноз, але я більш ніж впевнений, що якщо йдеться про варіанти заморозки, то Україна може вийти на приймальні для себе умови. Якщо йдеться про продовження змагання, продовження війни, то в такому разі є шанси вийти на прийнятні умови на початку 26-го року. Але все ж таки, що б я хотів побажати, щоб через 365 днів, наприкінці 25-го року, ми могли зібратися і просто святкувати в мирних умовах. А за поребриком, щоб свято было не свято. Касательно моей российской аудитории, те, кто адекватные, ну, господа, единственное, что я могу пожелать, это делать то, что я советую в конце каждого своего видео. Думать головой, не верить творящим головам, приходить к собственному мнению. Потому что это умение думать, это развивает. В том числе задавая вопросы неудобные о политике собственной страны. И политике соседей. Ну а также я, скажем так, предвижу часть вопросов, что вот мы не понимаем, как так ты можешь. Учить языки, господа. Не все обязаны знать русский, а разумный человек – это тот, который может понимать и общаться на нескольких языках, потому что это в том числе расширяет кругозор. Ну, на этом, господа, у меня все. С Новым годом! Счастья, радости, удачи, мирного неба над головой. Всего наилепшего.